Журналісты за кратамі за выкананне прафесійных абавязкаў. Абсурдныя выракі, гады турмы за надпіс на асфальце не забудзем. Вы лічыце, што Лукашенко ўжо пераўтварыў Беларусь у концлагер. А ён лічыць, што заканадаўства занадта ліберальнае і абяцае папраўкі. Але вынік іх новых законаў ведаю ўжо сёння. Яны будуць працаваць толькі супраць палітычных апанентаў. Для лаяльных законы надалей будуць працаваць выбарачна. Вітаю вас. 28 студзеня, чацвер, 20 гадзіна. У студыі Белса для вас працуе Ігор Кулей. Тэму зменаў заканадаўства, а таксама ўсё самае галоўнае, што адбывалася сёння ў Беларусі, абмяркуем у наступную гадзіну. Завтра будет политическая амнистия, если мне кто-либо покажет хоть одну политическую статью в нашем уголовном кодексе. Ужесточать некуда, и так все жестко. Жестче уже некуда, чем в Беларуси. Девочкам становилось плохо, у кого с сердцем, кто падал в обморок. На нас очень сильно орали. Наверное, держится очень даже в боевом духе. Будем страдать мы от этих санкций. Свободу нашему герою Игорю Лосику! Свободу всем политзаключенным Беларуси! Рано или поздно, я думаю, что будут перемены, и будут перемены в лучшую сторону. А вось і чарговы прыклад таго, што калі закон не працуе, людзі ідуць на адчайныя крокі. Затрыманы ў суботу і асуджаны на 25 сотняў Менчук, Олег Заяц трымае сухую галадоўку пратэсту ў зняволенні. Па версіі міліцыі, мужчына не падпарадкоўваўся патрабаванням. А ведаеце якім? У пастарунку спадар Заяц адмовіўся здымацца на паказальніцкім відэа для афіцыйнага лукашэнкаўскага тэлеграм-каналу. У асуджанага не надта моцнае здароўе, праблемы з рухальным апаратам, але затое ніякіх праблемаў з сумленнем ці законам, цвердзяць ягоныя знаёмыя і суседзі, патрабуючы неадкладнага вызвалення мужчыны. Мы просто неравнодушные соседи. Мы знаем этого человека только с лучших сторон. Мы уверены, что он не мог ничего противоправного сделать. Даже тот факт, что он в Свято-Елизаветинском монастыре, помогает людям, делает четки, в силу состояния своего здоровья он просто не может выполнять обычную, привычную для нас, для всех работу. Очень хороший товарищ, и мы очень за него все переживаем. Мы считаем, что так не должно быть. Вот эти списки, которые мы видим каждый день, каждую неделю, это не просто фамилии, это живые люди, у каждого из которых семья, дети, родители. Буквально в метрах 20 там увидел процесс задержания своего знакомого. Я не знал, что он там находился. Задерживали его вдвоем с девушкой. Вот. Там был какой-то разговор. Я, честно говоря, не вслушивался в детали разговора. Девушка кому-то звонила, но в итоге их повели в БУС. 23.4 статья была у человека за то, что он отказался в РОВД сниматься на видеосъемку. Но на самом деле в протоколе написано, что человек хватался за мундирование, упирался ногами. Попрошу заметить, что люди, которые задерживали человека, они были одеты по гражданке. То, что их отличало от обыкновенных прохожих, только то, что у них была рация. Это во-первых. А во-вторых, человек, которого задержали, он был с палочкой. И по своим проблемам с ногами он не мог упираться и не мог совершать такие поступки, которые привлекли бы с собой 23.4 статью. Была с Олегом в одной камере. У нас было 24 девушки. Плюс очень неприятная женщина, алкоголичка, которая очень сильно воняла на всю камеру. Нам не открывали кормушку, вот эту вот, в которую приносят еду, чтобы не проветривать помещение. Девочкам становилось плохо, у кого с сердцем, кто падал в обморок. На нас очень сильно орали всевозможными матами, которые только есть. Я даже таких и не знаю. Пытались задавить морально. Мы спали на полу, кто под кроватью, кто на столе, где могли, кто возле туалета. И это происходило 2 суток.
24 человека, 6-местная камера, матрасов не было. Ужо зараз на сувязі са студыяй спадарня Юлія, суседка Олега Зайца, які трымае сухую галадоўку. Вітаю вас. Добрый вечер. Ведаеце, вось сухая галадоўка – гэта вельмі небяспечная справа, асабліва для людзей, у якіх ёсць ужо пэўныя праблемы са здароўем. І калі мы ведаем, што ў спадара Олега яны ёсць, як вы лічыце, наколькі гэта ўвогуле небяспечна, наколькі можна дзён пратрымацца? Таму што нават адмыслоўцы кажуць, што тыдзень – гэта максімум пры такіх умовах. Да, я хотела бы тут еще подчеркнуть, что все говорят о его слабом здоровье, о том, что он с палочкой. Дело в том, что он с палочкой не просто так. У него ампутированы практически все пальцы на 2 ногах. У него есть и прочие проблемы со здоровьем, которые, в принципе, являются противопоказанием для голодовки. Вот настолько он хочет какой-то справедливости, что пошел на это действительно отчаянный шаг. И в его случае, мне кажется, что 6 суток, да и для здорового человека, 6-7 суток голодовки – это просто потолок. Поэтому, конечно, мы очень за него переживаем, очень. Ну вось таксама праваахоўнікі зрабілі 2 пратаколы так па 2 асобных справах. Вядома, што ў нас вельмі любяць улады ўсіх выстаўляць алкаголікамі, наркаманамі, людзей, якія трапляюць у такія сітуацыі. Вось як бы вы ахарактарызавалі свайго суседа Олега Зайца? Ці былі ў чалавека ў гэтага праблемы з законам раней? Ну, вы знаете, я уверена, что ничего противоправного он не совершал. Он очень добрый, мягкий и скромный человек на самом деле. И, в общем-то, вот как раз-таки в силу его человеческих качеств у него появилось довольно много друзей, знакомых. Вот мы как раз сейчас за него и переживаем. Он очень скромный и очень порядочный. Он в жизни никого не обидит, никого не оскорбит. Я не видела его никогда спиртными напитками, в дурной компании, даже просто в плохом настроении. Я ни разу этого человека не видела. Он очень позитивный, очень добрый. Ничего плохого о нем ни я не скажу, ни я уверена, все те знакомые, соседи, люди, которые его окружают. Яшчэ адна з такіх рэчаў – это спроба заўсёды адызаляваць людзей, якія патрапілі, ну, напрыклад, за палітычныя нейкія перакананні ў турмы ці пад нейкія пратаколы, зрабіць так, каб ад іх адварочваліся суседзі, знаёмыя, блізкія. Вось на вас нейкім чынам паўплывае гэтая гісторыя? Зменіцца вашае стаўленне да суседа ці не? Мы все начнем его любить, уважать, ценить еще больше и друг друга в том числе, потому что за каждым человеком своя судьба. Вообще, в принципе, нужно быть внимательнее друг к другу, независимо от каких-то политических взглядов и убеждений. В первую очередь, все мы люди. По этому принципу менять свое отношение к человеку, я считаю, ни в коем случае нельзя. Мы очень ждем его возвращения с любыми его взглядами, позициями и очень за него переживаем. Дзякую вам вялікі, спадарня Юлія, суседка Олега Зайца была з намі на сувязі. Прыклад Олега Зайца выключны. Сухая галадоўка вельмі небяспечны для жыцця спосаб пратэсту. Але ў гісторыі сучаснай Беларусі дзесяткі прыкладаў, калі людзям не застаецца нічога, акрамя як ставіць сваё жыццё пад пагрозу, каб звярнуць увагу на адсутнасць справядлівасці. Толькі днямі галадаванне спыніў блогер Ігар Лосік, што ўжо 8-й месяц знаходзіцца за кратамі. Ён заставаўся без ежы 42 дні. Па сведчаннях адвакатаў у яго пачаліся праблемы са здароўем. Ігар Лосік – блогер, адміністратар тэлеграм-каналу «Беларусь галаўнога мозгу». За кратамі Ігар Лосік застаецца з 25 чэрвеня мінулага года. Яго затрымалі дома ў Баранавічах. Следства вінаваціць яго ва ўдзеле ў масавых закалотах, а таксама ў арганізацыі ды падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Беларускія праваабаронцы прызналі Ігара Лосіка палітвязнем. Ігар Лосік абвесціў бестэрміновую галадоўку 15 снежня да зняцця ўсіх абвінавачванняў або змянення меры стрымання. У
У нядзелю з намі на сувязі ў гэтай студыі была Дар'я Лосік, это жонка Ігара Лосіка. Мы з ёй тады размаўлялі якраз пра вось гэтую сітуацыю вакол галадавання, якое цягнулася 42 дні. Яна таксама заклікала свайго мужа праз лісты, пэўна, праз адваката спыніць гэтае галадаванне. Шмат хто тады выказваўся пра тое, што спыненне гэтага галадавання не будзе праявай слабасці, таму што ён і так сваім учынкам давёў ужо тое, што хацеў паказаць. Но, на шчасце, можа, для сям'і у Ігара ёсць таксама маленькая дачка. Ён спыніў. Неўзабаве, спадзяюся, можа, даведаемся нейкія падрабязнасці ад Дар'і Лосік, жонкі палітвязня. Якраз яна з намі зараз на сувязі. Дар'я, добрый вечар вам. Добрый вечер. Хацеў даведацца, як вы ўспрынялі гэтую навіну, таму што літаральна 5 дзён таму вы размаўлялі таксама ў гэтай студыі, казалі, што хацелі, каб Ігар спыніў гэтае галадаванне, гэта адбылося. Якая была ваша першая рэакцыя? Ну, я, наверное, не ожидала, что он остановит, только его уже уговаривали это сделать, он не соглашался, а здесь просто мне сообщили, что он прекратил. Я, безусловно, обрадовалась, но есть, конечно, сейчас проблема в том, как выйти из такой длинной голодовки, потому что выход из нее очень сложный. Это, ну, в условиях жодзінскай тюрьмы, например, невозможно Игорю давать овощные или фруктовое пюре, и он будет как-то пытаться выходить из этой ситуации, чтобы прийти в норму. У вас ёсць нейкая сувязь праз адваката, магчыма, можа, вам лісты даходзяць таксама. Ведаеце пра прычыну, чаму ўсё ж такі Ігар спыніў? Што было вось гэтым апошняй такой, можа, кропляй, што яго пераканала, што далей не варта ісці? Новости о том, что различные цепи солидарными с его портретами, то, что дети даже начали рисовать рисунки о нем и просить прекратить голодовку. Ну и, конечно, это то, что на его голодовку от властей Белоруссии не последовало никакой реакции. Он понял, что гробить свое здоровье и жизнь ради них бессмысленно, и это им им все равно на него. Ну, тым ліку, звярнулі на гэта ўвагу. Самае галоўнае, што звярнулі на гэта ўвагу беларускае грамадства, так як вы кажаце, вельмі шмат было прыкладаў. Якія планы ў вас далей? Вось Ігар будзе зараз выходзіць. Я разумею, што яму зараз будзе нейкі курс таксама там унутры вязніцы пэўнай рэабілітацыі, таму што нелёгка выйсці пасля 40 дзён з такога галадавання. Ці ёсць нейкія навіны, можа, па судзе, калі гэта будзе адбывацца, ці рыхтуюцца да перадачы ўжо ў суд некие справа Игора? Нет, абсолютно никакой информации о том, когда будет суд, и вообще никаких следственных действий на сегодняшний день с Игорем не проводится, он просто сидит, и все. Ну так, на жаль, вось такая ситуация. Трымаюць закладнікаў, ужо не раз пра гэта казалі. Улады проста бяруць людзей і трымаюць іх у якасці закладнікаў у турмах. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Дар'я Лосік, жонка палітвязня Ігара Лосіка, была з намі на сувязі. Мы працягваем выданне. 9 лютага распачнецца суд паводле крымінальнай справы журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Справа, якая каменем ляжыць на сэрцы кожнага белсатаўца. Катя і Даша, журналісткі, нашыя калегі, 3-й месяц за кратамі. Маці Дар'я вельмі чакае гэтага дня не столькі, ад гэтага дня не столькі справядлівасці, колькі хоць нейкай пэўнасці, што да лёсу дачкі. Аліна Скрабунова сустрэлася са спадарняй Наталяй, і гэтая размова ў вашай увазе. Мы размаўляем з Дашынай маці, Наталляй. Вітаю вас і адразу пытанне. Даша знаходзіцца за кратамі 2 месяца. Які зараз яе маральны і фізічны стан? Моральный, наверное, держится очень даже в боевом духе. Потому что в письмах все очень даже по-боевому. Сейчас она пишет, что здорова. И адвокат всегда мне, кстати, говорил, что сказала, что здорово, все хорошо. Я ей очень горжусь. Хоть я ее и постоянно допекаю тем, что она туда влезла. Но просто я ее люблю и хочу, чтобы у нее все было хорошо. Но она у нас воин,
Даша победительница у нас. А што напішуць у лістах свае думкі наконт гэтай крымінальнай справы і наконт суду? Она такое даже близко не пишет, потому что если она будет писать, письмо тут же не дойдет. Там письма лежат очень долго. Но я так понимаю, что, наверное, проходит цензуру, все есть в письмах, где что-то написано и заштриховано. Есть. Што вы пішаце Дашы ў лістах, як вы яе падтрымліваеце? Письма пишем друг другу. Говорю, наверное, за столько времени мы с ней столько смс не написали. Не знаю, первое время, все время в письмах все больше плакала. Поэтому я не знаю, поддерживаю я ее или, может, наоборот, угнетаю. Но мне так хочется, чтобы она была дома. А як вы самі трымаецеся? Плохо. Вот первое время я вообще очень много плакала. У меня до такой степени все даже болели глаза. Настолько я не могла вообще. Где-то кто-то что-то скажет, а мне сразу. Я напишу ей письмо, я плачу. И все время плакала и плакала. А потом вот так вот интересно у меня получилось, что мальчишка с Минска, в Минске он живет, он сказал, что я хочу вот вам помочь, вот поучаствовать. Мне так вот спокойно и радостно на душе, что вот есть такие люди, которые могут поддержать настолько. Наталя, а як ви ставіцеся да самого обвинувачування у грубым порушенні громадського порядку? За что? За то, что держала камеру в руке и снимала то, что происходило. Логики вообще никакой. Ну, я не знаю. Не знаю. Если бы были другие, сидели бы другие. Это не зависит то, что там Катя с Дашей в это попали. Здесь уже как бы любой журналист, который пошел бы на эту работу, вот, был бы задержан, и была бы та же самая. Криминальное бы дело все равно было бы. Як думаеце, навошта на журналістаў заводзіць крымінальную справу за стрым? Чтобы остальные журналисты боялись, чтобы неповадно было. Зачем еще заводить на их? Если люди что-то снимают, какую-то правду, значит, их начинают хватать. Они же их хватают не только сейчас и в Минске, их постоянно задерживают. То, что если чуть-чуть правда, значит, иди сюда, мы тебя посадим, посиди немножко. Дзяўчын таксама вінавацяць у прычыненні шкоды Мінск-трансу. Что вы про гэта думаете? Они захотели они это им пришить, они, значит, это пришили. Ну, а так, я даже и забыла вот про это. Потому что думать про это, а смысл какой думать, если... Ну, это бред. Думали, что такая может быть плата за журналистику? Да. Я даже предупреждала, что не в нашей стране. Не в нашей стране журналистам. Она когда собралась идти только поступать, я ей сказала: Даша, хорошо подумай, не то время, не то место, где быть журналистом. Она сопротивлялась, она сказала: если я не пойду на журналиста, значит, я никуда не пойду, и все. Это. Ці чекаете вы суду? Скорее бы все это закончилось, хоть какая-то определенность. Всегда себя готовила к тому, что хорошо не будет, будет плохо, и нам надо к этому готовиться и быть готовыми. Но все равно там оно теплится, и хочется, чтобы было все хорошо, что вот оно все закончится, и Даша приедет домой. Сами знаете, что если они захотели, значит, они их все равно посадят. Это даже не обсуждается. Поэтому я себя готовлю, чтобы потом не было вот этих обморочных состояний. Потому что, сами понимаете, что мама. И этим все сказано. Различиваете на некую амнистию? Да. Надеюсь, очень надеюсь, конечно, на это. Можно сказать, только надежда и на это. Вопрос, какая цена этого будет. Вот. Все в цене.
Што першае скажаце Дашы, калі яе ўбачыце? Просто хочется подойти, обнять и молчать. Чего не говорить. Дзякую вялікі вам за размову. Трымайцеся, калі ласка. Спасибо большое за поддержку и за то, что у нас есть такие люди, которые могут поддержать. Я сказала, что я даже не думала, что у нас молодежь такая. Настолько добрые, оказывается, у нас люди. У нас в городе много злых, поэтому все это очень тяжело. Я нагадаю, 9 лютага будзе працэс, пачынаецца судовы працэс над Дашай і Кацяй. Абавязкова будзем вам гэта паказваць. А вас заклікаю, у вас яшчэ ёсць, можа, апошні шанец, пакуль дзяўчын не перавялі кудысьці далей, напісаць ім ліст. Усе адрасы ёсць на нашай старонцы або ў тэлеграме Белсату. Заходзьце, калі ласка, пішыце ім паштоўкі, лісты, ім гэта патрэбна. Яшчэ адзін прыклад дробнай помсты з боку ўладаў, гэтым разам за прыватнае меркаванне. Летась у сакавіку жыхарка Глыбокага, што на Віцебшчыне, Людміла Барэйка дала эмацыйнае інтэрв'ю Сергею Ціханаўскаму. Пасля чаго гэтае відэа на канале «Страна для жизни» паглядзела 1,5 мільёны чалавек. Але затым прыйшлося правесці 3 сотняў у ізалятары часовага ўтрымання і перажыць збіццё 17гадовага сына невядомымі, пасля чаго юнак трапіў у шпіталь з уструсам мозгу і шматлікімі ушыбамі. Давайте зараз узгадаем тое інтэрв'ю спадарні Людмілы Сергею Ціханаўскаму. Мы должны все вместе выходить и бороться, и доказывать нелегитимность. И тогда именно мы победим. Когда все вместе, потому что победить что? Победить можно, это как в сказке какой-то, когда был таракан всесильный. Его боялись все звери. А на самом деле, когда показали, что он таракан, его можно раздавить. Вот так же и у нас получается. Сидят, наживаются, они получают несказанное богатство. Они живут, все чиновники, они живут как короли, они процветают, а вы живете в нищете. Сидите и говорите: ой, ну мне как-то доброго, на хлеб, а бы войны не было. Вот вам грянула эпидемия. Хуже войны. Вас защищают. Нет, не будут защищать. И если вдруг настанет, вот действительно, люди начнут мертвить, как мухи, да не будет у нас столько аппаратов искусственной вентиляции легких. Не будет. Да, чиновники укроются в Дроздах, у себя где-то построенных за ваши деньги домах. Они лягут в свои лечебницы, если что. Они спасут свои шкуры. Почему все не объединяются? Почему все не борются? Люди, вставайте. Призывают вас выходить на площадь. Призывают. Я смотрела тоже передачи. Вы говорите, а кого можно, кроме Лукашенко? Извините, любого можно. У нас много достойных людей. Не все уехали. Много осталось у нас в стране. Вот даже, пожалуйста, голосуйте за Сергея Тихановского. Кстати, человек очень умный, очень грамотный. И он, понимаете, если председатель вышел из колхоза, и он всю политику эту просек и все понимает, и разорил страну на нет, то потихоньку, по капельке, наша команда, Тихановский, Статкевич и другие умные люди возродят по капельке, нет, не сразу. Но если будем сидеть, просто вы все поумираете. Я вам скажу, сейчас поумираете от вируса, который скрывают. Это коронавирус, это смертельное заболевание, это страшное заболевание. Это никак не воспаление легких, это никак, которые пишут, ставят вам, не верьте, пневмония, атипичная. Это не атипичная. Это беда. Почему эта беда пришла в Беларусь? Потому что наш президент не закрыл границы. Все закрыли границы, все спасаются, все понимают. А у нас психоз. Люди, может быть, у власти психоз начался, и пора ее менять. Як вы ўжо пачулі, Людміла Барэйка, аўтарка таго самага мему пра таракана. Спадарня Людміла, сёння ў нашай студыі. Вітаю вас.
Вітаю. Прывітанне. Вось цікава, што адбылося з вами пасля таго інтэрв'ю? Гэта першае хіба пытанне. А агулам таксама вельмі цікава. Вы так казалі, ведаеце, часта людзі губляюцца перад камерай. Вось бачаць мікрафон, камеру, у іх адразу такая разгубленасць. Вы некалькі хвілінаў казалі абсалютна як бы складна і яшчэ і прыдумалі гэты мем, які стаўся ў Беларусі, ну, на ўсю краіну вядомы. Вы ведаеце, я не рыхтавалася да гэтага выступлення. Я амаль была ў Мінску. І ў Мінску я пачула, што Ціхановскі, которого я не ведала да тых пор, пока не выступила, я яго ведала только по Ютубе, бо чалавек казаў праўду. Чалавек паказваў тое, да чаго страну давёў сваім руководствам Лукашенко. Амаль 26 гадоў ён разрушаў усё, што пастроілі людзі. Яны строілі гадамі, што распрадаў, што разрушыў. І вось поэтому мне неяк натхніла ўсё сказаць. І ішла ў тое время, надвигалася беда на ўвесь мир, скажем, і ўсе закрываліся. І асобна мяне абурыла тое, што вялікі чалавек, актор у Віцебску памёр, і вось Лукашенко казаў, што каб не баяліся то гарэлкай, то трактарамі спасаліся, што гэта псіхоз масавы, а чалавек памёр, то вес ён мае вялікі, то яшчэ што, зразумела, мяне гэта абурыла. Вось, і поэтому я выступила. Чаму я выступала так без памылак? Ну, напэўна, я трохі запіналася, напэўна, я трохі ўсё ж і путала, не так казала. Я, напрыклад, хацела сказаць, што Лукашенко возіць сваіх дзяцей, а не людзей. Ён возіць дарма, ён возіць за нашы налогі з бюджэту Беларусі, ён возіць і катае. Так. Так. Глядзіце, Александр Лукашенко ў выніку памяняў сваю пазіцыю. Бачыце, цяпер ён ходзіць у шпіталі каранавірусныя, кажа, што трэба гэтым займацца, што гэта праблема цяпер у нас нумар 1. Ось, ну, ведаеце, я думаю, што не шчыра ён робіць, і я думаю, што ўсё ж таки там лежаць не людзі з каранавірусам, таму што людзі з каранавірусам, яны вельмі цяжка сябе спачуваюць, і яны не будуць гэтак ужо даваць, паднімацца на лакці і даваць інтэрв'ю, як даў доктар. Я заўжды гляджу гэтыя перадачы, і мяне нават возмущаюць усё время, таму што паказваюць хлусню. Ну так. Вы ведаеце, што Александр Лукашенко адрэагаваў на гэтага таракана, як яго пачалі называць у народзе. Яму гэта страшна не спадабалася. Ён кажа, ну дзе ж вы прэзідэнта называеце тараканам? Ну так, але калі прэзідэнт паводзіць сябе, як той таракан, то яго людзі называюць як тараканам. Што адбываецца насамрэч у стране? Чалавек захваціў уладу, а ў 2020 годзе ён сапраўды яе захваціў, таму што произошла масавая фальсіфікацыя выбараў. Наогул можна сказаць, што гэтых і выбараў то не было. Вось. І поэтому, як і ў сказке пра таракана, таракана тоже усе баяліся, ён усіх то назначаў, то мяняў, вось, і ніхто не мог яму слова сказаць, і поэтому гэта сказка вельмі падходзіць пад нашага былога прэзідэнта, таму што цяпер ён уже не прэзідэнт Беларусі. Самаабвешчаны прэзідэнт. Так, самаінаугурацыю ён правёў і сам сябе абвясціў прэзідэнтам. А у вас ёсць нейкае для сябе тлумачэнне, чаму гэты лозунг з тараканам так стаўся папулярны у беларусаў? Чаму яго так падхапілі лёгка? А вы ведаеце, чаму падхапілі? Таму што ўсе людзі вось зраўнілі ўсё наша праўленне государства з той сказкай, таму што мы сапраўды жывём як у той сказцы. Вось, управляюць намі таракан, то вось людзі і считаюць яго тараканам. У сказцы управляе таракан, тут Лукашенко, і гэта амаль аднолькава.
получается. Вы у гэтым інтэрв'ю казалі добрыя словы пра Сергея Ціханаўскага. Я думаю, што вы сачылі за ягоным лёсам, што адбылося з ім пазней. Для гледачоў скажу, што інтэрв'ю было з вами, вось гэты запіс зроблены ў сакавіку, так? Сергея Ціханаўскага затрымалі 29 траўня, калі я не памыляюся. Вось, сачылі за яго лёсам. Што думаеце ўвогуле пра тое, што з ім адбылося далей? Так, я сачыла за гэтым, за ўсімі ягонымі паездкамі я сачыла. Сергей Тыхановскі ніколі не арганізоўваў людзей. Ён не ведаў нават, прыйдзе хто да яго на інтэрв'ю ці не прыйдзе. Поэтому чаму ён павінен быў дамаўляцца з нейкімі іспалкомамі? Ён мог прыехаць і паехаць адзін. Ён проста запрашаў сваіх падпісчыкаў, которых ён не ведаў. Вось. І што адбылося? Адбылося тое, што міліцыянт і жанчына, якая, скажам, лёгкага павядзення, яны зрабілі падставу, але Сергей жа Ціханаўскі быў далёка, і абвінавачанне супраць яго сфабрыкаванае. Ну так, я ведаю, што вы зараз тут ужо даволі даўно, 1,5 месяцы мінімум. Што адбылося, чаму вы цяпер у Польшчы знаходзіцеся? Я знахожуся ў Польшчы, таму што, відаць, прэзідэнт быўшы Лукашенко, которого народ празваў таракан, таму што я яго не аскарбляла, але я поўнасцю згодна з народам. Сабраліся супраць мяне фабрыкаваць угалоўную справу. Ёсць людзі, аказваецца, у органах. Я абяцала не называць фамілію ні пры якіх абставінах ніколі, але сказалі, што на падставе маіх выступленняў на мітынгах і, напэўна, і тым выступленні пра гэтага таракана супраць мяне фабрыкуюць угалоўнае дело. Поэтому сабрацца мне, наверное, пэўна, меней, чым паўсутак. Я сабралася за гэты час і пераехала кардон. Пасля таго, як я пераехала, нашы ГБшныя каналы напісалі, што сквазанула за граніцу. То есть ім крыху не ўдалося, але ў іх ёсць людзі, якія сапраўды людзі, якія разумеюць, што ў нас адбываецца ў стране, і якія ўсё ж не на старане Лукашэнкі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Прыемна было паразмаўляць з аўтарам такога народнага мему і зычу вам як мага хутчэйшага вяртання таксама ў Беларусь. Дзякуй. А мы працягваем выданне, працягваем тэмай якраз сённяшняй, для чаго існуюць прафсаюзы. Як вы думаеце? У нармальных краінах дзеля таго, каб бараніць правы сваіх чальцоў. Узгадайце, гісторыя паўстання гэтых арганізацыяў па ўсім свеце. Працяглая і нязломная барацьба з несправядлівай дзяржаўнай машынай. Але ў Беларусі змагацца з беззаконнем уладаў хлопатнае дзельца. Гэта толькі для людзей з характарам. Таму Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі бароніць не інтарэсаў сваіх чальцоў, а інтарэсы тых, хто гэтыя правы парушае. Спачатку ўдзел у масавых фальсіфікацыях, пазней поўная слепата на палітычныя звальненні рабочых. А цяпер наступны этап. Федэрацыя прымушае падпісваць усіх паперкі пра тое, што рабочыя калектывы супраць санкцыяў еўразвязу, уведзеных за поўную бяздзейнасць беларускіх уладаў у расследаванні забойстваў, катаванняў, здзекаў, перавышэння паўнамоцтваў сілавікамі і чыноўнікаў. Фальсіфікацыях. Спіс можна бясконца працягваць. Давайте паслухаем, што беларусы думаюць пра прымусовае падпісанне гэтых паперчынаў. Трудно сказать. Это надо разобраться еще. Понимаете? Но я вообще за порядок, за мир, спокойствие в своей стране. Я только за это. Меня больше ничего не интересует. Наверное, нет, не подписывала бы. Но опять же, если коллектив сидит, боится, да, и говорят, подписывайте эту волю, ну, увольняйте. Ну что, работы нет, работы хватает. Коли б меня прымушали, я в ней ничего не подписывала. И все, что делается для общего блага, так называемого, это все фикция и просто рисуночки. Каждый человек в нашей стране должен быть свободным, и принуждать насильно, наверное, это неправильно. Чула, але я бы не подписывала. Санкции вводят из-за каких-то
понимаете, дураков, Тихановских и прочих, которые революционеры называются. Революционеры были на каторгу, шли в тюрьмы, ссылки, а то удрали за границу, оттуда командуют. Что это за ерунда такая? Конечно же, подписался. Я про этот лист ничего не слышал. Ну, я думаю, что люди сами примут решение взвешенное, продуманное. И рано или поздно, я думаю, что будут перемены, и будут перемены в лучшую сторону. Не слышал, но и не подписал бы. Как-то недоверительно отношусь к подобного рода, так сказать, требования. Это значит, будем страдать мы от этих санкций. И что это даст? Они хотят, чтобы потом мы возмутились и вышли против правительства. Но это контрпродуктивно. На сувязі са студыяй Сергей Антусевич, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар Сергей, ваша арганізацыя выступіла са зваротам, у якім асуджае збор гэтых подпісаў і заклікае рабочых не падпісвацца пад гэтай паперкай. Так, гэта праўда. Мы прынялі зварот выканкама Беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў аб вось гэтай кампаніі, так бы мовіць, яна абсалютна непрадуктыўная насамрэч, таму што міжнародная арганізацыя працы не кіруе еўрапейскім звязам і яе інстытутамі і не можа ніяк уплываць на тыя санкцыі, якія былі ўведзеныя супраць беларускіх прадпрыемстваў. Ведаеце, вось вы заклікаеце рабочых не падпісваць гэтую паперку, гэта вельмі слушна, канешне, ніхто не можа прымушаць нікога нічога падпісваць, але таксама даходзяць за гэтымі днямі інфармацыя пра тое, што прымушаюць не проста так кажуць падпішыце, а пагражаюць, што спісы тых, хто не падпісаўся, занесуць у русы, што міліцыю будуць выклікаць, што могуць не працягнуць кантракт, што могуць звольніць. Вось як у такіх умовах дзейнічаць, як не падпісаць, калі ціснуць, пагражаюць персанальна, што будуць наступствы? Ну, я думаю, что тут все ж таки, конечно, выбор робіць кожны чалавек сам за себе. Калі у чалавека ёсць гонар і годнасць, і ён адчувае у сябе сілы да змагання, то варта паказваць гэта адкрыта, публічна і гаварыць пра гэта ўсё таксама адкрыта і публічна. Між іншым, сама федэрацыя размесціла ў сябе ў сацыяльных сетках такі зварот, што калі вы бачыце прымус, значыць, звяртайцеся і будуць разбірацца. Ну, тое, што гэта ідзе пад прымусам, ёсць шматлікія доказы ўжо. І гэта зразумела, што гэтая спроба схаваць вось гэтыя вушы, якія тырчаць вось за гэтай справай, так? Але вы ж ведаеце, хто грамчэй за ўсіх крычыць «хапайце злодзея». Сам злодзей, правильно? Конечно. Конечно. Але між іншым, беларусы паказалі пасля жнівеньскіх падзеяў, што воля да змагання за свае правы яна ёсць, яна нікуды не дзелася. І тое, што цяпер галаву паднялі гэтыя злачынцы, якія фальсіфікавалі выбары, якія збівалі людзей, катавалі, і яшчэ раз спрабуюць гэтых жа людзей прынізіць, заткнуць і паказаць ім, што іх месца хадзіць на працу, выконваць загады і больш нічога, ну, гэта шлях па меншай меры ў нікуды. І я думаю, што яны таксама карыстаюцца вось гэтай перадышкай, якая ёсць ва ўсім пратэсце, як быццам бы, так, што пратэст здуўся, і што не трэба выходзіць, не трэба паказваць свае адносіны да таго, што адбываецца ў краіне. Я думаю, што ўсё яшчэ наперадзе і тое, што вот з гэтым зваротам. Мы бачылі ўжо в 2007 годзе, калі Беларусь пазбавілі гандлёвых прэферэнцыяў, таксама Еўрапейскі звяз. І федэрацыя таксама праводзіла падобную кампанію. І яны дайшлі нават да таго, апусціліся да таго, каб падрабляць подпісы не толькі сваіх сяброўскіх арганізацый, але і замежных прафсаюзных арганізацый. Таму
гэта все было выкрыта і выкрыта гэтая сутнасць. Яны працягваюць гэта рабіць і сёння, падпісваючы таксама звароты і спартовыя, і падпісваючы таксама спіскі, напрыклад, калі для галасавання як быццам вылучаюць Александра Лукашэнкі. Мы ведаем, там 1 200 000 нібыта подпісаў сабрана, але ведаем, як іх збіралі. Спадар Сергей, прабачце, што вас перапыняю, але вось адным з апошніх пунктаў у вашым звароце, які я тут трымаю, напісана таксама, што вы заклікаеце пакідаць ряды правласных прафсаюзаў, калі вы па нейкай прычыне гэтага яшчэ не зрабілі. І тут я вяртаюся да падзеяў жнівеньскіх. Я памятаю, калі толькі прайшлі выбары, вельмі вось гучна было пра тое, што давайце ствараць новыя прафсаюзы, давайце выходзіць з праўладных і ствараць. Ці штосьці адбываецца далей? 8 месяцаў прайшло ад таго часу. Неяк навінаў пра вялікія, буйныя, незалежныя прафзвязы так і не з'явілася. Ну, па-першае, ёсць натуральна, ёсць супрацьдзеянне для гэтага, таму што не змяніліся правілы гульні. У нас па-ранейшаму трэба спытаць дазвол у уладаў на стварэнне арганізацыі. Але некаторыя нашы арганізацыі шматкроць павялічыліся, там, дзе яны былі зарэгістраваныя. І мы зараз назіраем, што таксама там ідзе ціск на гэтых людзей, на новых людзей. Вось. Але каля 50 першасных арганізацый незалежных прафсаюзаў гатовыя да рэгістрацыі. Гэта немало. І у нас ёсць новыя, скажем так, сектары, як гэта называецца, там, дзе ніколі не было незалежных прафсаюзаў. Пра гэта ведае ўлада, і таму такі зараз такая ўвага да медыкаў, да лекараў, таму што там ёсць вялікае жаданне і вялікая плыня людзей, якая далучаецца да незалежнага прафсаюзнага руху. Выкладчыкі, студэнты. Таксама у нас 20 год таму быў знішчаны прафсаюз, незалежны прафсаюз выкладчыкаў прызвання, і ён фактычна ад таго часу нічога не было чуваць. Таму натуральна, што можа не так гучна, не так, як хацелася б гэта адбываецца, але працэсы ідуць, і я вас упэўніваю, што яны нікуды не сціхаюць, нікуды не дзенуцца, нікуды не сціхнуць. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Сергей Антусевіч, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Быў з намі на сувязі. Запомніце, дарэчы, гэтую назву. Калі вы нас глядзіце яшчэ ў дзяржаўным прафсаюзе, то вось ведаеце, як называецца альтэрнатыва, куды можна звярнуцца, калі ў вас такая думка з'явіцца. Лукашенко заявіў, што за апошнія гады ўлады зрабілі вельмі шмат у кірунку лібералізацыі прававых нормаў, і таму зараз трэба падумаць, а ці не занадта захапіліся гэтай лібералізацыяй, ды зрабіць заканадаўства больш жорсткім. Ці адчулі вы за апошнія гады гэтую лібералізацыю, ці падтрымліваеце ідэю зрабіць беларускае заканадаўства больш жорсткім? Давайте паслухаем адказы беларусаў. Штрафом, конечно, получается то, что несоответствие заработной платы и размеру штрафа. То есть, как бы, штрафы очень большие, а зарплаты маленькие. То есть человек практически не может потянуть людей эти штрафы и оплачивать их, чтобы даже как бы выполнять те обязанности перед государством, даже если они нарушили закон. Не, я скорее бы ослабил, потому что у нас каждый год ужесточения, какие-то повышения налогов, ну и так далее. В сфере МВД тоже очень сильно так, поэтому надо властям пересмотреть, я думаю, свою позицию. Ужесточать некуда, и так все жестко. Жестче уже некуда, чем в Беларуси. Давят и душат, одним словом, больше нечего сказать. Давят и душат. В меру мягкое и достаточно жестокое. Я так считаю. Наше законодательство. А почему? Наверное, потому что все-таки не у власти, и мы с вами тоже. Вот, и не мы принимаем эти законопроекты. Если говорить серьезно, то, конечно же, у нас все и так максимально строго. Ужесточать законодательство нельзя ни в коем случае. У нас и так для нас, можно сказать, концлагеря строят. Куда уже дальше? Я думаю, что ужесточать уже некуда, но в нашем государстве все возможно. Потому что люди на самом деле не живут, а существуют. И с каждым годом в законах появляются новые какие-то вещи, которые мешают вести бизнес, мешают достойному
существованию человечества. Мягким законодательства у нас никогда не было. Это, во-первых. Во-вторых, куда уже дальше ужесточать. Плюс мы имеем то, что у нас в стране, по сути, правовой дефолт. То есть у нас не исполняется даже то законодательство, которое имеется. Кто-то за надпись «Не простим» получает реальный срок тюремный, а кто-то за убийство мирных граждан даже уголовного дела не возбуждается. Поэтому суть и смысл этого ужесточения, смягчения не имеет значения, потому что законы у нас не применяются по назначению. Ну, вось гэтым апытаннем беларусаў дабраліся і да найбольш цынічнай навіны дня. Александр Лукашенко лічыць, што пры лібералізацыі заканадаўства некаторыя ведомствы занадта загуляліся. Прычым, калі я чытаю пра клопат аб бяспецы краіны ў інтэрпрэтацыі Лукашэнкі, ён чамусьці нейкім дзіўным чынам супадае з персанальным інтарэсам самого самаабвешчанага прэзідэнта. Нам важна вызначыцца, чаго рэальна не хапае ў заканадаўстве для надзейнага выяўлення і спынення любых дзеянняў, накіраваных супраць дзяржавы, цытую вам Лукашэнку. А вось яшчэ навіна сёння. Пракурор запрасіў 3 гады хіміі для палітвязня, падмацаваўшы сваё абвінавачанне такімі словамі. Падсудны галасаваў супраць Александра Лукашэнкі, што зрэшты з'яўляецца яго правам, але пацвярджае пратэставы характар ягоных дзеянняў. Калі вы не ведалі, цяпер будзеце ведаць. Дна няма. Усё гэта абмяркуем з доктарам палітычных навук Паўлам Мусавым. Вітаю вас. Добрый вечер. Ведаеце, нават не ведаю, як гэта назваць. Ці вернуцца ў Беларусь тэрміны «вораг народа», ці будуць у нас нейкія канцлагеры, мы ўжо бачылі. Што яшчэ можа з'явіцца? Як яшчэ можна узмацніць заканадаўства, калі Александр Лукашенко кажа вось пра тое, што яно было занадта ліберальна? Улады не збіраюцца ўзмацняць рэпрэсіўныя функцыі заканадаўства. Яны збіраюцца заканадаўствам ці пад заканадаўства падагнаць тыя формы рэпрэсіяў і тэрору, якія ўжо існуюць у Беларусі. То бок і так у Беларусі заканадаўства ад самага пачатку, калі Лукашенко стаў прэзідэнтам, пачало насіць выключна рэпрэсіўны характар. І заканадаўства угалоўнае, адміністрацыйнае права, яно выкарыстоўваецца супраць грамадзянаў. Яно разбурае і прызваныя да разбурэння правоў, бо фактычна у аўтарытарнай дзяржаве немагчыма абараніць свае палітычныя правы і свабоды, бо фабрыкуюцца справы, збіваюцца падазрона, і фактычна, калі гутарка вядзецца пра палітычных зняволеных ці палітычных асуджаных, заўсёды заканадаўства працуе супраць іх. І дастаткова прыгадваць гэта на працягу ўсіх гэтых гадоў, калі людзей сажалі за тое, што там 2 амапаўца маглі падмануць, сказаць, што лаяўся матам, махаў рукамі, неважна. Это просто ніхто не будзе разбірацца. На палітычных актывістаў, грамадзянаў ёсць просто заказ, і неважна, якое будзе заканадаўства, жорсткае, не жорсткае, оно заўсёды будзе давіць і знішчаць грамадзянаў. І фактычна тут, калі мы слухаем Лукашенка, вядзецца размова пра тое, каб за больш узмоцніць адказнасць за вось гэтыя палітычныя дзеянні, тое, што адбываецца з 15 сотняў да 30, там з 1-2 гадоў зняволення да 5-7, просто менавіта тым, каб заканадаўства і ввогуле гэтыя асобныя артыкулы сталіся механізмам тэрору. І я тут узгадваю теж 2006-2007 год, калі было зменена заканадаўства, і ў заканадаўства крымінальнае права уведзены такія артыкулы, як дзейнасць у незарэгістраванай арганізацыі, у якой па гэтым артыкуле Зміцер Дашкевіч 2 гады правёў у вязніцы. Дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь, то бок усё вось і Белсат, і ўсе журналісты, якія безумоўна. І таму фактычна заўсёды ў гэтай сістэме будзе заканадаўства падогнана пад інтарэсы і патрэбы рэжыма. Зрэшты, сам Лукашенко сказаў, зараз не да заканадаўства, калі звяртаўся да пракурораў, трэба бараніць мяне. Ён канкрэтны пасыл, вы бароніце мяне, бо калі я сыйду, з вамі разбяруцца. І гэта праўда, і гэта ўсе чыноўнікі, гэтыя пракуроры, суддзі павінны разумець, што так ці інакш яны заплоцяць за тое, што яны робяць. Яны злачынцы, яны ўдзельнічаюць у тэроры супраць грамадзянаў, у рэпрэсіях, і іх чакае кара.
Праз 5, праз 10 год не важна. Мяне здзіўляе яшчэ такі факт, навошта гэта ўсё робіцца, бо у Лукашэнкі на руках увогуле у людзей, якіх ён называе праваахоўнікамі, даволі разбудаваны інструментары, яны што хочуць, што і робяць. Тая ж справа Сергея Ціханаўскага, давайте узгадаем, яго затрымалі не за нейкія заклікі, увогуле была нейкая правакацыя з жанчынай, якая, як высветлілася, з'яўляецца хіба што прастытуткай. Яе прывезлі, яго затрымалі, пазней нейкія 900 000 долараў пад канапаю яго знайшлі, на якія Святлана Ціханаўская кажа, што не бачыла ніколі такіх грошай, яны ўпрогалы там ледзь не жылі пэўны момант. Вось. Навошта ўзмацняць заканадаўства, калі і так інструментаў дастаткова? Можна прыдумаць што заўгодна і чалавека пасадзіць на 10 гадоў, на 15, што заўгодна. Гэта робіцца дзеля таго, каб стварыць бачанне працэсу і прававой дзяржавы. Гэта тое ж самае, што было ў Савецкім Саюзе за часоў Сталіна, тое, што было і адбывалася за часоў Гітлера ў Нямецчыне, калі былі прынятыя так званыя нюрнбергскія законы, па якіх габрэі фактычна лічыліся як і хворыя псіхічна, як недачалавекі, і згодна з гэтым прававымі актамі, бо гэта юрыдычна, аўтарытэт права, канстытуцыя, ўсё па канстытуцыі, то бок гэта з'яўляецца ў пэўным сэнсе псіхалагічнай разгрузкай для тых, хто гэтае злачынства робіць. Бо калі чалавек проста забівае іншага, вось, ну, просто далі яму загад, ён забіў. Ён усё роўна будзе адчуваць сябе як забойца, як злачынца. І такіх людзей не шмат, якія проста будуць забіваць, бо ў іх ёсць прага да забіцця. Для большасці тых, хто працуе на гэтую сістэму, і ў Беларусі, і ў Савецкім Саюзе, і ў Нямецчыне, павінна быць псіхалагічная як бы абарона. Я гэта раблю дзеля дзяржавы. Я не забіваю просто так. Я не сажу просто так. Я не прыгаворваю да смертнага пакарання ці не пасылаю концлагеры просто так. Я бараню інтарэсы дзяржавы, бо это запісана ў законе. І менавіта дзеля вось перш за ўсё псіхалагічнага апраўдання гэтых рэпрэсіяў, масавых забойстваў і усталёўваецца, ну, такое бачанне правасуддзя. І гэтае правасуддзе патрэбна не для ахвяраў, а для катаў. І менавіта для псіхалагічнай палёгкі. Але тое, што гэтыя законы, якія прымаюцца пярэчаць і Канстытуцыі Беларусі сённяшняй і ўзятым на сябе таксама абавязальніцтвам Беларусі міжнародным, пра гэта ўжо ніхто не задумваецца. Мы ўжо з вамі зараз чулі меркаванні піншукоў, беларусаў з Пінску, якія выказваліся наконт вось гэтага ўзмацнення законаў. Давайце яшчэ паслухаем жыхароў нашай сталіцы, пасля чаго вернемся ў гэтую студыю, працягнем размову. Лібералізацыі я такой не бачу. Ось, наадварот, у нас правовые нормы не выконваюцца ніякія, тому я лічу, што трэба мяняць уладу, і тады зменіцца нешта і ў правовым поле. У нас на данный момент законодательства вообще не существует, по-моему. У нас здесь какие-то суды-тройки скоро будут. Он сделал только хуже сейчас. Он закрутил гайки, он стреляет в людей. Он дал команду стрелять в людей. Ну, куда это деться? Он должен уйти. Жить еще хуже стало простым людям. Не, ну, конечно, очень мало. Всего лишь 35 тысяч прошло через них. Так что, конечно, мало. Надо, чтобы 50 прошло, наверное, я так считаю. Потому что либерализации никакой не было и нету. Все хуже и хуже, все жестче и жестче. Особенно после августа. Так что тут говорить нечего. Увогуле, про яке законодавство йде розмова, про яку лібералізацію. Я розгубила законодавство більш жорстким зробити, дочинення до кого? До тих, хто зараз порушує закони. Я згодна. Ну, увогуле, я лічу, що, по-перше, закони повинні виконуватися. Так? А тоді вже будемо розмовляти, такі нам закони потрібні, ці інші. Што ён зрабіў нешта для лібералізацыі, напэўна, гэта асобныя нейкія людзі, для якіх усё вельмі ліберальна. Я гэтага не адчуваю. Я преподаю, допустим, у меня ученики рассказывают, он женщина-айтишница, у нее вот коллега по работе в магазин вышел, жена отправила, все, сидит. Без символики, ну, поэтому как бы, а что еще жестче можно сделать? Да, во многих отраслях там же есть тоже определенные какие-то правила, которые тебе мешают что-то сделать. То же самое в образовании.
То есть, куда еще хуже? Наоборот, надо делать свободу выбора, свободу действий, нежели запрещать. Працягваем размову з доктарам палітычных навук Паўлам Мусавым. Святар Павел, чаму вось гэтыя каты, як вы кажаце, гэтыя людзі, для якіх прыдумваецца гэтае апраўданне, чаму яны ніякім чынам не рэагуюць? Вось няўжо яны не ведаюць, што такое добро, а што такое зло? Яны ж вучыліся, яны юрысты па адукацыі. У іх дэфармаваная свядомасць, у іх сваё добро і сваё зло, і сваё разуменне добра і зла. Яны не падыходзяць да гэтых ацэнак з універсальнага пункту гледжання. Тое ж самае пытанне мы можам задаць да фашыстаў, якія палілі габрэяў, расстрэльвалі мірных жыхароў, для чаго яны гэта рабілі, калі яны павінны былі разумець, што гэта забойства і злачынства. Яны гэтага не разумелі, бо дыктатуры і драматызм дыктатуры ў тым, што яна дэфармуе і знішчае свядомасць чалавечую. Фактычна мы бачым, як працуе вось гэтая інжынерыя стварэння абсалютна знішчанай постаці, асабовасці чалавека. І яны проста выканаўцы, якія ніколі не будуць думаць над гэтым пытаннем, ці робяць яны добрую справу, ці робяць яны злую, яны выконваюць загады і гэтым самым сябе апраўдваюць. Дзякую вам за гэтую размову. Вось вы так кажаце, заўсёды задумваліся, я задумаўся, як у савецкія часы людзі дапусцілі вось да такой сістэмы 30-х, ці як у часах фашызму дапусцілі да пабудавання гэтай сістэмы, а цяпер можна на ўласныя вочы назіраць, як будуецца адна з такіх сістэмаў. Вы сёння ўзгадвалі, дарэчы, вельмі шмат габрэяў, вось тое, што адбывалася ў фашысцкай Нямецчыне. Сёння якраз міжнародны дзень памяці ахвяраў Галакосту. Для Беларусі гэта асабліва балючая тэма, з улікам палітычных падзей балючая ўдвая. Каб адзначыць гэты дзень, актывісты зладзілі флэшмоб, які паказвае стаўленне дзяржавы да іншадумцаў. Аўтары аднаго з сённяшніх відэо падпісаліся «Гетта Серабранка» пад зваротам, які працытую. Мы зноў чуем, вас не павінна быць. За намі прыходзяць чорныя людзі, і мы знікаем назаўсёды. Мы не маем зброі, каб абараніць сябе і тых, каго мы любім. Сёння мы добра адчуваем боль нашых продкаў, забітых у гетта і канцлагерах. Мы выходзім сказаць, што мы ёсць, што нарадзіліся вольнымі, каб любіць, марыць, стварыць, не баючыся за сябе і за сваіх дзяцей. На гэтым я з вамі развітваюся, зычу вам добрага вечару, беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам. Добрый вечер, шановное гаспадарства, з вами Ярослав Стешик. Распачынаем аб'ектыў, агляд галоўных навінаў Беларусі. Ніхто не хоча мець такія добрыя стасункі, актыўныя бізнес-стасункі з краінай, якая знаходзіцца пад амерыканскімі санкцыямі. Байдену раяць пашырыць санкцыі, а Лукашенку мроятся танки НАТО. У нас в августе решили осуществить блицкриг. Мгновенно свергнуть власть или хотя бы показать, что власть пала, и ввести сюда натовские войска. Навошта дзяржаўныя прафсаюзы збіраюць подпісы супраць еўразвязу? Няма дому, няма правоў. Без пашпарта яны не могуць абсолютно нічога. Там часто не звярнуцца па меддапамогу.
Дзяржаўная федэрацыя прафсаюзаў Беларусі пад кіраўніцтвам Михаіла Арды ўжывае адміністратыўны рэсурс, каб сабраць подпісы супраць еўрапейскіх санкцыяў. Прасцей кажучы, на заводах і ў офісах працаўнікоў прымушаюць падпісвацца пад адкрытым лістом у абарону рэжыму Лукашэнкі, часам пад пагрозай звольніць ці пазбавіць прэміі, а часам людзей ідэалагічна апрацоўваюць. Нібыта санкцыі еўразвязу скіраваныя супраць усяго беларускага народу. Тым часам для Джо Байдена падрыхтавалі справаздачу ў справе крызісу ў Беларусі. Якіх дзеянняў чакаць ад ЗША, распавядзе Діяна Радкевіч. Даклад Атлантычнай рады для Джо Байдена рэкамендуе між іншага сустрэцца са Святланай Ціханаўскай цягам першых 100 дзён прэзідэнцтва. У штабе нацыянальнай лідаркі кажуць, што галоўная мэта імавернай сустрэчы заклікаць ЗША да больш актыўных дзеяннях у адказ на рэпрэсіі ў нашай краіне. Важны кірунак гэта будзе дапамога Злучаных Штатаў для Беларусі, для грамадзянскай супольнасці, для медыа. Мы будзем абмяркоўваць тое, якім чынам Злучаныя Штаты могуць падтрымаць беларусаў. А ў справаздачы гаворка і пра эканамічную падтрымку. Прэзідэнту ЗША раяць вылучыць на гэта каля $200 мільёнаў. Рэкамендуюць пашырыць санкцыі ў дачыненні соцень беларускіх чыноўнікаў. Мы бачым, што нягледзячы на заклінанні беларускага рэжыму пра тое, што санкцыі неэфектыўныя, яны контрпрадуктыўныя і ні да чога не вядуць, мы адначасова бачым іх такія ліхаманкавыя намаганні з тым, каб не дапусціць увядзення новых санкцый. Еўразвяз увёў ужо 3 пакеты санкцыяў. У іх агулам 88 вертыкальшчыкаў і 7 юрыдычных асобаў, у тым ліку і некаторыя заводы. Наступны пакет абмежаванняў можа быць прыняты яшчэ ўзімку. Насамрэч, гэтыя санкцыі патрэбныя дзеля таго, каб прыцягнуць увагу да праблемаў, прыцягнуць увагу да сітуацыі ў Беларусі. І прызнаць, падкрэсліць, што ў Беларусі ёсць праблемы. Ёсць праблемы з правамі чалавека, ёсць праблемы з умовамі жыцця. Федэрацыя прафсаюзаў пачала збіраць подпісы пад адкрытым лістом да міжнароднай арганізацыі працы супраць ускладзеных на шэраг прадпрыемстваў санкцыяў. Хоць санкцыі ўвёў еўразвяз. Паводле аўтараў гэтага звароту, прысутнасць прадпрыемстваў у спісе нашкодзіць у першую чаргу рабочым. Палітолаг Вольга Харламова мяркуе, што тэму пачнуць раскручваць і праўладныя медыі ў Беларусі ды Расіі. Гэты ліст, ён дэманструе атрымальніку інфармацыі расійскаму, беларускаму, што санкцыі цягнуць за сабой праблемы для звычайнага беларуса. І адкуль гэтыя санкцыі ўзніклі? Ад дзейнасці, ад актыўнасці апазіцыі. Наколькі ж тыя абмежаванні насамрэч уплываюць на лёс рабочых у падсанкцыйных прадпрыемствах? Абсалютна ніхто не ведае, якім чынам яны спрацуюць, тым больш, што там мы бачым толькі шэраг прадпрыемстваў. Таму казаць пра тое, што гэтыя санкцыі тотально и фатально уплывают теперь на экономику краіны, конечно, гэта казаць заўчасна. Прэс-служба федэрацыі паведамляе, што за аўторак пад лістом сабралася 116 000 подпісаў. Хоць тэарэтычна гэта цалкам магчыма, толькі сёння Белсат атрымаў дзясяткі паведамленняў чытачоў аб прымусовым падпісанні дакументу. Нам пісалі, да прыкладу, з Гефесту, беларускай чыгункі і нават дзіцячых садкоў, а іх у санкцыйным спісе няма. Пра гэты прымус вядома. Вядома, чым пагражаюць людзям. Гэта тыя самыя кантракты, працягненнем кантрактаў, прэміі, заробкі і гэтак далей. Аб прымусах падпісацца пад лістом цяпер збірае сведчанне вольны прафсаюз супрацоўнікаў БДУ ды іншыя незалежныя прафесійныя звязы. Затым гэту інфармацыю накіруюць у Сусветную федэрацыю прафсаюзаў. Діяна Радкевіч, Белсат. Ужо была справа Белага легіёну пра дзясяткі ўзброеных баевікоў і прарыў джыпа праз украінскую мяжу. І справа развалілася да суда. Цяпер Александр Лукашенко загадвае прадставіць насельніцтву арыштаваных тэрарыстаў адразу з выбухоўкай. На адмысловай нарадзе ён загадаў закруціць заканадаўчыя гайкі супраць удзельнікаў пратэстаў. Падрабязней Алесь Баразенка. Дастаўлялі боепрыпасы і выбухоўку, каб падарваць дамы і вуліцы. Аднак спецслужбы перадухілілі чарговую пагрозу для нацыянальнай бяспекі, пахваліўся Александр Лукашенко. Вонкавай і ўнутранай пагрозай цяпер тлумачаць неабходнасць неадкладных зменаў у нацыянальнае заканадаўства у сувязі з унутрыпалітычнай сітуацыяй. В августе решили осуществить блицкриг. Мгновенно свергнуть власть или хотя бы показать, что власть пала, и ввести сюда натовские войска.
Каб не пусціць натаўскія танкі ў Беларусь, улады плануюць яшчэ да красавіка унесці змены ў крымінальны і крымінальна-выканаўчы кодексы, а таксама ў выбарчае ды працоўнае заканадаўства краіны. Каб надаць гэтаму беззаконню выгляд законнасці. Безумоўна, ёсць артыкулы, якія вельмі проста нацягваюцца на любыя законныя, несупрацьпраўныя дзеянні людзей, што мы бачым па шматлікіх бягучых крымінальных справаў. 2 тыдні таму Лукашенка ўжо прыняў змены ў кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях. Між іншага, ягоная новая рэдакцыя ўзмацніла пакаранне за ўдзел у пратэстах нават да 2900 рублёў і фактычна забараніла нацыянальную сімволіку. Алесь Баразенка, Белсат. Таксама Лукашенко паабяцаў амністыю, калі яму дакажуць, што чалавек асуджаны паводле палітычнага артыкулу. Тым часам у Беларусі ўжо 221 палітвязень. Статус вязня сумлення атрымлівае той, супраць каго ўжылі непрапарцыйны гвалт або суворасць пакарання з прычыны палітычных поглядаў. Напрыклад, 19гадовай Рэнаце Смірновай пагражае да 3 гадоў турмы за грубае парушэнне грамадскага парадку. Гэты ды іншыя палітычныя суды адсочвала Надзея Бельская. Не суд, а судзілішча. Гэта каб працэсіі над Рэнатай Смірновай, кажа яе дзядуля. Яго выдалілі з залы за тое, што падтрымаў унучку і ейнага сябра. Іх абодвух абвінавацілі ва ўдзеле ў маршы супраць тэрору 1 лістапада. Маўляў, груба парушалі грамадскі парадак. Рэната біла ўладкі, крычала лозунгі, стаяла ў счэпцы, ды разам з Іванам мелася блакаваць дарожны рух. Прысуд Рэнаце вынесуць заўтра. Мне здаецца, што гэта якраз той працэс духоўнай ініцыяцыі і маёй унучкі Рэнаты і таго грамадства, дзе мы жывем. Мы праходзім праз жорсткія выпрабаванні. Пройдзем, будзем жыць, не пройдзем. Тады, працэс ініцыяцыі, вот я его так разглядаю. Гэта патрэбны працэс, інакш мы не пасталеем. 2 гады хіміі ва ўстанове адкрытага тыпу Магілёўскі абласны суд не задаволіў апеляцыйнага пазову грамадскага актывіста Станіслава Паўлінковіча. Мужчыну вінавацілі паводле 391 артыкулу за абразу суддзі. Раней Станіслаў віну прызнаў і публічна папрасіў прабачэння. Яму цяжка перасоўвацца вытворчая траўма. Нягледзячы на гэтыя абставіны, суд пакінуў рашэнне без зменаў. Мы ж ведаем, што у беларускіх судах цуду ніколі не бывае і не было. І таму я ўжо звыкся, мабыць, з тым, што прысуд і застанецца такім жа. Я ўжо маральна падрыхтаваны да гэтага. Яшчэ аднаго жыхара Магілёва, Валадара Цурпанова, забіраюць на хімію паводле таго ж артыкулу. Яго пастанавілі адвезці ў горад Круглыя, нягледзячы на тое, што ў Магілёве Валадар мае сталую працу. Больш за 1000 рублёў штрафу атрымала жыхарка Віцебску і Юлія Уласенка. За вось гэты 3-хвілінны стрым ейнай маці, блогеркі Аліны Янушкоўскай. Меня сегодня судили по 2334. Якобы я находилась на территории кафе, на котором я была только 1 раз. На самом деле я была дома. С детьми у меня дети болели, не с кем было оставить их. Сведку з боку Юлії, міліцыянта, суддзя Міхаіл Зубеня слухаць не стаў. Другую сведку, маці Алену Янушкоўскую, учора адправілі ў следчы изолятор до суда. У Юлії на руках 2 непаўналетніх дзяцей. Судья фактически выступал на стороне обвинения. И все заявления, показания, объяснения стороны защиты отверг. И сказал, что раз сотрудник милиции составил протокол, значит, он верный. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» сёння на судовым паседжанні супраць Алены Ясіпёнак затрымалі яе мужа Валерыя, уладальніка крамы «Мой модны кут». У Гомлі пасля ператрусаў затрымалі 3 актывістаў. Пракурор запатрабаваў 7 гадоў пазбаўлення волі для палітвязня Дмітрая Дубкова. Заблакаванне дарогі падчас пратэстаў. У бліжэйшы аўторак прагучыць ягонае апошняе слова. Надзея Бельская, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Нямецкая асацыяцыя журналістаў звярнулася да ўладаў Беларусі з патрабаваннем неадкладна спыніць пераслед працаўнікоў прэсы. Пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі адбылося амаль 500 затрыманняў журналістаў. Гэта жорсткая спроба перадухіліць крытычнае асвятленне падзеяў. Свабода прэсы – гэта універсальнае і фундаментальнае права, падкрэслівае нямецкі саюз журналістаў. Тэму працягне Ігар Станкевіч.
Ператрусы ў кватэрах і офісе, допыты і канфіскацыя лічбавых носьбітаў, тэлефонаў, дакументаў і нават пячатак. З аўторка Дэпартамент фінансавых расследаванняў правярае незалежны берасцейскі часопіс «Бинокль». Нам вменяют уклонение от налогов в крупных размерах. При этом у нас нет никаких документов, поэтому никаких подробностей мы рассказать не можем. Интерес какой-то такой к журналу появился после того, как появились у нас новости, после того, как появилась какая-то такая повестка после августовских событий. У нас задерживали фотографа, задерживали меня, фотограф отбывал арест. Ціск зазнаюць не толькі грамадска-палітычныя выданні. Папулярнае спартовае выданне «Прызбол» у студзені азначыла сумны 30-гадовы юбілей. За апошнія месяцы з рэдакцыі сышлі два галоўныя рэдактары, іхныя намеснікі, шэраг журналістаў. Звольніліся на знак пратэсту з прызначэннем на пасаду галоўнага рэдактара Сергея Лісічкіна, былога журналіста АНТ, рэкамендаванага Беларускай федэрацыі футболу. Новы кіраўнік увёў у выданне забарону на палітыку. К лучшему, хотя были такие надежды, ничего, к сожалению, не меняется. Вот, что издание, грубо говоря, деградирует. Ад дачкі з СІЗА атрымала больш лістоў, чым некалі смс-ак, жартуе Наталья. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. Яе дачка, журналістка Белсату Дар'я Чульцова разам з Кацярынай Андрэевай за кратамі больш за 2 месяцы. Іх затрымалі 15 лістапада, калі яны працавалі падчас акцый у памяць аб забітым Раману Бандарэнку. 9 лютага дзяўчын будуць судзіць за нібыта арганізацыю і падрыхтоўку масавых закалотаў. Справядлівага прысуду маці не чакае. Если они захотели, значит, они их все равно посадят. Это даже не обсуждается. Поэтому я себя готовлю, чтобы потом не было вот этих обморочных состояний. Потому что, сами понимаете, что мама. Толькі сёлета былі затрыманыя 3 журналісты. 15 сотняў арышту за ўдзел у несанкцыянаваным пікеце адбывае аператар Белсату Александр Мікрукоў. А наша калега Галіна Абакунчык пакараная штрафам у 1450 рублёў. 10 журналістаў па-ранейшаму застаюцца за кратамі. Ігор Станкевич, Белсат. Кіраўніцу берасцейскай культурнай прасторы Крылы Халопа Аксану Гайко выклікалі на допыт у Дэпартамент фінансавых расследаванняў. Перад гэтым ДФРаўцы зладзілі ператрус у ейнай кватэры і непасрэдна ў культурнай пляцоўцы. Яны канфіскавалі дакументы ды прыватны камп'ютар. Какое-то, наверное, запугивание, наверное, что? Такой один из инструментов давления, то есть на людей, которые, не знаю, занимаются чем-то, наверное, сомнительным с точки зрения наших органов различных. Крылы Халопа – гэта пляцоўка для навучання і камунікацыі ў галіне тэатру, сучаснага мастацтва, нефармальнай адукацыі. Апошнім часам берасцейцы збіраліся тут, каб падпісаць паштоўкі і лісты палітвязням. На заўтра ў культурнай прасторы запланаваная выстава на тэму Халакосту. Аксана Гайко спадзяецца, што ператрус і праверкі не адменяць імпрэзы. Зімовы час самы няпросты для людзей, якія літаральна жывуць на вуліцы. У Беларусі няма дзяржаўнай праграмы для мэтанакіраванага вяртання бяздомнікаў у грамадства, няма і дзяржаўнай статыстыкі. Затое ёсць прыватныя, дабрачынныя ініцыятывы. Хрысціна Чарняўская. Петру 56 гадоў. У мінулым ён працаваў кіроўцам. Прызнаецца, што давялося пабываць за кратамі за нанесенне цяжкіх цялесных пашкоджанняў. Па вызваленні сталая праца знайсці не мог, перабіваўся падпрацоўкамі. Напярэдадні Новага года Пётр апынуўся на вуліцы. З кватэры яго выпісала дачка. Он мне хату приватизировал, а тут приходит мне это самое участковую с этим, как сказать, пришло типа постановление. Все, ты выселен и выписан. Вот в чем был, только не в этой куртке, это мне куртку дали уже самое, но вот без ничего, хорошо у меня, паспорт еще был в кармане, так паспорт забрал. Цяпер Пётр вымушаны шукаць начлег па падвалах ды пад'ездах. Асабліва цяжка давялося ў моцныя маразы. Нават не выходзіў у начныя рэйды па шкляныя бутэлькі, здача якіх зарабляе сабе на цыгарэты і хлеб. Для такіх людзей, як Пётр, ужо 5 гадоў працуе пункт выдачы ежы ад грамадскага аб'яднання «Водгук», дзе штодня ў будні атрымоўваюць цёплыя абеды до 100 человек. У нас есть обширные связи, так сказать, в некоторых организациях, к которым мы обращаемся.
И мы спрашиваем и вот тут дворником где-то кого-то сторожем, где-то кого-то на другие работы, может быть, постройки. Но сейчас все труднее и труднее находить работы, потому что и время такое, знаете сами, что зимой у нас очень трудно. Дзякуючы аб'яднанню водгук да сацыяльнага жыцця змог вярнуцца Артём, які 2 гады таму пасля смерці родных застаўся без сродкаў для існавання і апынуўся на вуліцы, жыў па падвалах і ў лесе. Потихоньку, помаленьку нашлись друзья, которые как бы приютили на ночь. И фактически я здесь волонтеры. Я считаю, что любой хлеб, когда я получаю здесь как бы еду, надо отрабатывать. Яшчэ адна ініцыятыва, якая дапамагае бесхацінцам і бедным, ежа замест бомбаў. Ужо амаль 16 гадоў, што выходныя удзельнікі ініцыятывы кормяць людзей. Пры гэтым самі зазнаюць ціск ад міліцыі праз палітычны кантэкст сваёй дзейнасці. Апошнія затрыманні адбыліся ў суботу 23 студзеня. 7 чалавек з ініцыятывы, якія раздавалі ежу, былі дастаўленыя ў РУУС. 5 з іх атрымалі па 15 сотняў арышту. Какие-то мелкие нестыковки с милицией были во время Европейских игр. Это не закончилось репрессиями, нас просто прогоняли с тех точек, где мы раздаем, так как бездомные, по их словам, милиции портят вид города. Як зазначаюць праваабаронцы, дакладнай статыстыкі, колькі людзей не маюць дому ды дакументаў, не існуе. Таму невядомы лік тых, хто абмежаваны ў атрыманні самых асноўных паслуг, гарантаваных дзяржаваю. Без пашпарта яны не могуць абсалютна нічога. Там часта не звярнуцца па меддапамогу, там не знаходзіцца ў пэўных месцах, альбо там нават знайсці працу. Без пашпарта там звычайна цяжка, не могуць не звярнуцца ў суд, ні там не па бясплатную юрыдычную дапамогу. Это вялізны пласт праблемаў, і людзей па сутнасці проста выключаюць з грамадства. Таксама не існуе афіцыйнай праграмы рэабілітацыі людзей без дому. Адзінае, што прапаноўвае дзяржава бесхацінцам, дамы начнога прыбывання. Аднак яны ёсць толькі ў Менску, Магілёве, горадні Віцебску і ў некаторых раённых гарадах. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Мастацкі фільм «Возера радасці» паводле аднайменнай кнігі беларускага пісьменніка Віктара Марціновіча трапіў у доўгі ліст кінапрэміі «Оскар». Карціна таксама здабыла некалькі прызоў на сусветных фестывалях. Мы дагэтуль былі ў нейкай цёмнай такой прыцемненай зоне увагі буйнога заходняга бізнесу і кінематаграфічнага і літаратурнага, і нам даводзіцца гэты шлях неяк прабіваць. Вось мы ідзем праз некрануты снег. Ніхто не ведае, што такое Беларусь. Для мяне гэта вялікая навіна. Кароткаметражны фільм стварыў 32-гадовы рэжысёр з Баранавічаў Алексей Палуян. «Возера радасці» распавядае пра лёс беларускай дзяўчынкі-сіраты Ясі, якая сутыкаецца з адзінотаю ды непаразуменнем у дарослым свеце. У ролі галоўнай гераіні знялася выхаванка магілёўская СОС дзіцячай вёскі Анастасія Пляц. «Возера радасці» – гэта другі беларускі фільм, які трапіў у папярэдні спіс прэтэндэнтаў кінапрэміі «Оскар». 3 гады таму стужка мінчанкі Дар'і Жук «Хрусталь» увайшла ў доўгі спіс, але далей не прайшла. Вынікі сёлетняга адбору абвесцяць 8 лютага, а цырымонія ўручэння прэміяў «Оскар» адбудзецца 25 красавіка. Гэта ўсе навіны на сёння, але наперадзе размова дня Уладзіміра Мацкевіча. Тэма «У чым еднасць і прынцыповае адрозненне мірнай беларускай рэвалюцыі і масавых пратэстаў у Расіі». З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.